На Белсаті новини коротко про галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю і пачынаем. Быў сапраўдным сябрам Беларусі. Гэтак Лукашенко выказаўся пра загінулага прэзідэнта Ірану Эбрагіма Раісі. Верталёт з ім і з міністрам замежных справаў Ірану зазнаў катастрофу ў горнай мясцовасці. Абломкі верталёта знайшлі ў правінцыі ўсходні Азербайджану ў выніку пошукавых аперацыяў. Целы Ібрагіма Раісі ды іншых загінулых дасталі з-пад завалаў. Прэзідэнт Ірану ляцеў у Тэбрыз з іранскай правінцыі на мяжы з Азербайджанам, дзе ён з прэзідэнтам Аліевым браў удзел у цырымоніі адкрыцця дамбы на рацэ Аракс. Праз кепскае надвор'е верталёт знік з радараў. Беларуская баскетбалістка Кацярына Сныціна, якая апошнім часам гуляла за Лондон Лайонс, завяршыла кар'еру пераможным матчам. Клуб атрымаў вікторыю ў фінальным матчы Вялікай Брытаніі над Ньюкасл Іглз з лікам 92-65. Гэты матч Сныціна згуляла ў адмысловых красоўках. Кастам для іх з найважнейшымі этапамі жыцця Кацярыны зрабіў Мікалай Халезін. Сныціна бронзавая прызёрка чэмпіянату Еўропы ў 2007 годзе ў складзе зборнай Беларусі. Брала ўдзел у алімпійскіх гульнях у Пекіне і Рыа-дэ-Жанэйра. Таксама баскетбалістка выступала за клубы Беларусі, Расіі, Турцыі, Польшчы, Францыі, Вугоршчыны. У 2020-м Сныціна падтрымала пратэсты, выступіла супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту сілавікоў. Дзесяцігоддзямі гандляваў зброяй і дапамагаў браць удзел у вайне Расіі супраць Украіны. Аб'яднанне былых сілавікоў «Белпол» выпусціла расследаванне пра збройную дзейнасць рэжыму Лукашэнкі. Дорогие украинцы, посмотрите на эти фотографии и запомните этих людей. Эти граждане зарабатывают на производстве прицелов к танкам, которые убивают ваших мужей, отцов, братьев, детей. Именно поэтому мудрыми руководителями Рухсервомотор пришлось искать фирму-прокладку, которая скрыла бы их прямые коммерческие связи с ММЗ имени Вавилова. В схеме поставки между Рухсервомотор и корпорацией Уралвагонзавод возникают как минимум две организации прокладки. Это белорусская лаборатория аддитивных технологий и российская компания ООО «Техком». В сухом остатке мы получаем статоры и роторы от Рухсервомотор. Дзелі ў балаклавах нападалі на фуры па ўсёй Беларусі. На Гомельшчыне затрымалі банду, якую падазраюць у рабаванні цяжкавікоў на стаянках уначы. Як паведамілі ў МУЗ, гэта 5 жыхароў Воршы векам ад 34 до 51 года. Похищенные сбывали на территории России, либо делили между собой и использовали в личных целях. В настоящее время известно о 6 эпизодах преступной деятельности. Карыстаючыся тым, што кіроўца спаў у кабіне фуры, аршанцы ўзломвалі замкі грузавых адсекаў, забіралі тавары і перагружалі ў свой мікрааўтобус. Пры гэтым злівалі паліва з бакаў. Скрадзенае прадавалі на тэрыторыі Расіі і выкарыстоўвалі для ўласных патрэбаў. Перакладніцу Вольгу Калацкую аштрафавалі на 800 рублёў за дробнае хуліганства. Яна нібыта размахвала рукамі ў будынку РУС. Пра гэта паведамілі Радыё Свабода і праваабарончы цэнтр «Вясна». Раней Вольга Калацкая адбыла 2 гады хатняй хіміі за плявуху азаронку. Свой учынак яна патлумачыла эмацыйным станам пасля забойства Рамана Бандарэнкі. Вольга перакладае на беларускую фільмы, серыялы і кнігі. Вытворчасць беларускіх трактароў могуць наладзіць у акупаванай Запарожскай вобласці Украіны. Прынамсі, цяпер пра гэта з беларускім бокам вядуць перамовы прадстаўнікі акупаваных уладаў, пра што напісала расійскае інфармацыйнае агенцтва ТАСС. Гаворка пра вытворчасць трактароў беларусы і дэталяў да іх. Сёлета нібыта плануюць перазапусціць 4 прадпрыемствы, якія працавалі раней на тэрыторыі вобласці. Што праўда, як адзначае выданне «Зеркало», пра падобныя планы расейцы паведамлялі больш як паўгода таму. Далей за перамовы не зайшлі. Цэлую ноч Расія з паўдня атакавала дронамі ўкраіну. Паветраныя сілы ЗСУ збілі ўсе 29 шахедаў. Па Харкаўскай вобласці расейцы выпусцілі балістычную ракету «Іскандер-М». Тым часам у акупаваным Луганску прагрымеў выбух. Меркаваную цэлю нападу называюць былую Луганскую акадэмію ўнутраных справаў. З 2014-го там базуюцца расійскія вайскоўцы. Расійскія прапагандысты са спасылкаю на неназваную крыніцу паведамілі пра пажар у ваколіцы жылога кварталу паселішча Ювілейнае, нібыта з прычыны ракетнага абстрэлу ЗСУ. Афіцыйна ні пажар, ні пра выбух не паведамлялі. Помнік Янку Купалу з'явіўся ў Туркменістане. Манумент слыннаму беларусу усталявалі ў новым культурна-паркавым комплексе Махтум-Кулі Фарагі ў Ашгабадзе. Яго тэрыторыю упрыгожылі фігуры паэтаў-класікаў з розных краінаў свету. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, ставьце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў.
Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з намі.